Усіх вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне зовут Даша, і я рада прамовіць гэтую фразу ўжо ў новым 2024 годзе. Я спадзяюся, вы адсвяткавалі яго файна. Новы год, новая тэма, новыя людзі, то бок дзеці. У гэтым выпуску я вырашыла пагаварыць пра дзеці, якія наша будучыня. Мы з вами звычайна размаўляем пра горад у кантэксце патрэб і нейкага побытавага жыцця дарослых людзей, пра то, як мы дабіраемся да працы, як мы ходзім у кавярні, у бары і ўсё такое, але мы вельмі няшмат кажам пра дзяцей, якіх таксама ў гарадах шмат, і яны таксама маюць свае адмысловыя патрэбы, адрозныя адхаджэння на працу і ў бары. Таму я запрасіла спадарню Лізавету з Менскай урбаністычнай платформы, каб паразмаўляць менавіта пра дзяцей у горадзе. Вітаю спадарства, вітаю Даша, дзякую, што запрасіла на, напэўна, першы падкаст у новым годзе. Тема дзяцей у горадзе — гэта адна з тэмаў, якія асабіста мяне цікавяць. Не толькі мне это цікава, таму што у меня есть дзеці, нет, таму што калі горад прыстасаваны для і бяспечны для дзяцей, у тым ліку, ён бяспечны для нас, для дарослых, і мне падаецца, што я магу з часам сабе заўважыць дзе-небудзь на дзіцячай пляцоўкі, таксама на каких-нибудь арэлях, таму што я таксама люблю на іх качацца. Ладно, не ў дзіцячай песочніцы хаця б. Слухай, усяляк бывае, гэта ж класіка, набраць у песочніцы пясочку, таму што напаўняльнік для латка скончыўся. Я ўвогуле хацела запытацца пра тое, якія асобыя патрэбы існуюць у дзяцей, на якія горад мусіць адгукацца. Я думаю, што для праектавання горада для дзяцей у тым ліку і ці спрыяльнага горада для дзяцей проста трэба падыходзіць так жа, як мы падыходзім да таго, як мы праектуем, думаем, як спажываць горад дарослыя, толькі мы будзем думаць пра іншыя матывацыі і іншыя рэчы, куды дзецям было файна дайсці. Вядома, што это не будзе тая самая гісторыя, што мы выходзім зранку, ідзем на троллейбус, там, на троллейбусе едем на працу. Ну, але ж дзеці ўсё адно ідуць у школу. Тут пытанне, пра які ўзрост мы кажам. Калі мы кажам, што там у дзяцей ёсць патрэба у нейкам, не ведаю, энтэртэйнменце ў выглядзе дзіцячай пляцоўкі, у дзяцей ёсць патрэба камунікаваць са сваімі сябрамі і сяброўкамі. І для гэтага таксама павінна быць нейкая прастора. То бок мы проста бярем тую самую інфраструктуру, якая ёсць для дарослых, прынамсі тыя самыя цікаўнасці і памяншаем іх для дзяцей да таго, як іх цікавіць. З улікам таго, што павінна быць какая-то большы ўзровень бяспекі, не заўсёды гэта пра фізічную бяспеку, магчыма, гэта пра адукацыю. Як, напрыклад, у пэўным узросце дзеці не ведаюць, што некаторыя расліны есці нельга, і тут пытанне не тое, што горад можа прыбраць усе расліны і сказаць, тыпу, всё гэта бяспечна для дзяцей, ці паставіць везде плоты і сказаць, што всё гэта бяспечна для дзяцей. Гэта крыху пра працу з бацькамі і розныя іншыя рэчы, але мне падаецца, што такіх правіл, як правіл, прям няма. Але прадугледжваць тыя патрэбы сцэнары у гарадской прасторы, каб яны накладаліся на сцэнары, якія ёсць для дарослых, это важная рэч пры праектаванні. Тобто мы, напрыклад, ведаем, што дарослы выходзіць так-то зранку, кудысьці ідзе, мы ведаем, што дзіцё таксама выходзіць зранку, кудысьці ідзе. Я, дарэчы, думаю пра матуляў з вазочкамі і, уласна кажучы, пра дзяцей у гэтых самых вазочках, таму што, напрыклад, калі у цябе няма роўнай паверхні, каб каціць гэты самы вазочак, у цябе дзіця ў вазочку будзе спаць дрэнна, таму што заўсёды як на гэтых амерыканскіх горках. Па-першае, па-другое, калі ты жывеш у мегаполісе і у цябе ўвесь час нейкія гукі, сірэны, машыны ездзяць, хтосьці крычыць, тут нейкая музыка заіграла, таксама не вельмі зразумела, куды цябе з гэтым дзіцём заходзіць, каб дзіцё спала сабе спакойна і не прачыналася ад усіх гэтых рэзкіх гукаў, салюты, петарда, выбухі, сабакі залаялі, не ведаю, у лес заходзіць, напэўна, трэба з дзіцём малым. Мне падаецца, што тут ёсць два чалавекі, у тым сцэнары, які я пісала, ёсць першапачаткова гэта матуля, рэчы могуць быць і тата, ну да ладно, а ёсць дзіцё. Першая сітуацыя, што у тебя ёсць матуля з гэтым вазочкам, ён важкі, ён 100% важкі, а яшчэ у тебя там будзе ляжаць да ўсё што заўгодна, таму што яшчэ ў краму з гэтай фігнёй сходзіш, якую ты павінна таўкаць праз свой мікрараён, праз свае барты, якія ёсць паміж там пераходамі, дзе заўгодна. Безбар'ернае асяроддзе, канешне ж, у нас рэдка сустракаецца. Калі на вуліцы мароз, калі на вуліцы дождж, ёсць інфраструктура, якая павінна спрыяць для таго, каб гэтай жанчыне ці мужчыне было добра карыстацца гарадскім асяроддзям. Ёсць, менавіта ўжо дзіцё, і, дарэчы, не ведаю, наколькі на яго ўплываюць прям усе фактары, якія ёсць у горадзе. Петарды, там ці сабакі, вядома, канешне, што это небяспечнае шумавое забрудненне, але я не ўпэўнена, што яму патрэбная 100% стерыльная цішыня таксама. Пэўны ўзровень, канешне, цішыні павінен быць, і часам у
горадзе ёсць такое тыпу разуменне, што тыпу гэта умоўна ціхая зона, кусок двара, кусок парка ці штосьці такое. Я не думаю, што ўсё можа быць пралічана з пункту гледжання таго самага праектавання. Мне яшчэ падаецца, што людзі самі абіраюць, што тыпу вось тут мы больш ходзім з сабакамі, а вось тут мы ходзім з дзецьмі. Бо часам гэта яшчэ адбываецца досыць невідавочна, і ты проста ведаеш, што тебе туды з сабакай ісці не трэба. Але, канечне, гэта вырашаецца не толькі, што ты ставіш флот на ім пішаш, гэта зона для матуль, а гэта зона для сабак. Не без гэтага, бо павінны быць пасоўкі для сабак, і ты разводзіш проста гэтыя пуці паміж дзецьмі, матулямі, сабакамі, падлеткамі, ўсё гэта, там ты какие-то рэчы прадугледжваеш, і это павінна быць у гарадскім асяроддзі. Гэта будзе ўзровень таксама культуры, дзе ты за тым ходзіш, дзе ты гэтым не ходзіш. Я, па-першае, хачу адзначыць, што я адразу аўтаматычна сказала матулі з дзецьмі, якая б я не была феміністкай, ўсё астатняе, у мяне ўсё адно першая асацыяцыя матуля з дзецьмі. Я магу апраўдацца толькі тым, што сапраўды мы казалі пра тое, што вазочак гэта там цяжкая канструкцыя і мужчыну. Ну, напэўна, статыстычна было б крышку лягчэй даць рады з гэтымі вазочкамі, але не факт, таму што ну яны сапраўды цяжкія, асабліва калі ў вас яшчэ і дзіцёнак такі падгадованы. Мая асабістая боль гэта дзверы пад'ездаў, таму што у нас у Беларусі яны звычайна жалезныя, яны вельмі цяжкія. У прынцыпе, чалавеку аслабленаму даволі складана іх адкрываць. Што казаць пра чалавека, якому трэба іх адкрыць і неяк пратрымаць, каб вывесці той вазочак. На гэтым яшчэ прыгоды не скончацца, таму што далей ідзе нейкі ганак, з якога трэба спусціцца. Ён звычайна вельмі вузкі, і тут ужо гэтыя ступенькі, і ты такая: а што, куды развярнуць вазочак? Дзіця, не выпадай з вазочку, калі ласка. Яшчэ ёсць праблема з грамадскім транспартам. Некалькі разоў я назірала ў Гродні, напрыклад, калі на маршрут пусцілі стары аўтобус, ведаеш, такія яны высокія, і там трэба яшчэ на ступеньках падняцца, каб у гэты аўтобус зайсці, і там жанчына з вазочкам. Яна ніяк яго сама не падыме. І гэта заўсёды: малады чалавек, дапамажыце, калі ласка. А калі гэта вечар, калі няма іншых людзей, што ты будзеш рабіць? Ну так, я з табой згодна. Калі шчыра, я зараз пытаюся адматаць той момант, калі я апошні раз бачыла вазочак у грамадскім транспарце. Мне щось падаецца, што я не бачыла вельмі даўно. Мне такое адчуванне, што умоўна матулі, калі яны з малымі дзецьмі, што яны за межы раёна не тое, каб выбіраюцца, а калі выбіраюцца, то хутчэй адбываецца сітуацыя, што ты береш эту пераносную люльку, сідаеш у таксо, ці там у сваю машыну едзеш у прыхільніку, там ці там куды тебе трэба. У выніку таго, што горад, транспарт цалкам не прыстасаваны для таго, каб перемещаться з дзіцём у такім узросце. Вось. Ну да, я з тобой вельмі згодна. Наконт ганка, дарэчы, мне больш узгадваецца гэтай сітуацыі, калі многаступенчатая гісторыя, што тыпу ты гуляеш з кімсь з дзіцём, і так тыпу патрымай дзіцё, я зараз з вазком разберусь. Тыпу ты заводзіш вазок, і тебе занасі дзіцё. Класіка. Асабліва ведаеш, яшчэ з гэтымі вазкамі ёсць праблема, калі у цябе няма ліфта ў доме, а вы жывіце на 5-м паверсе. Нават у сучасных гарадах, калі ўсе суседзі знаёмыя, мы адно аднаму давяраем, у нас дамафон, усё нормально, і на першым паверсе там пакідаюць вазочкі, ровары, ну, усё нормально. Але звычайна гэта таксама для чалавека вялікая праблема, што трэба пакінуць вазочак, занесці дзіцё на 5-й паверх, а потым што? Потым аднаго дзіця кінуць і пайсці за вазочкам? Ну, то бок атрымліваецца, што трэба як мінімум 2 дарослых чалавека для ўсіх гэтых маніпуляцый. Так, не без гэтага, таму мне падаецца вельмі важна, што не ва ўсіх дамах, але ў некаторых пры будаўніцтве ўсё ж такі прадгледжваюцца месцы для вазочкаў, колаў і ровараў. Мне падабаецца ты, хто ставіць, што 5-павярхоўка не павінна быць ліфта, тыпу, ну што, ты на 5-й паверх не падымешся? І мне тут падаецца, што тут справа ўжо не толькі пра людзей з дзецьмі, гэта пра вельмі шмат катэгорый грамадзян, якім проста, ну, незручна диван занесці, напрыклад. Глядзі, наколькі я памятаю сваё ўласнае дзяцінства, з тых часоў, як я вылезла з вазочку і пачала крышку хадзіць сваімі нагамі, мяне вучылі некаторым правілам функцыянавання горада. Ну, ад пачатку гэта ўсё зводзілася да таго, што заўсёды трымай маці за руку, ніколі там не адрывайся, нікуды не бяжы. Потым гэта ўсё было больш звязана з правіламі дарожнага руху. Паглядзелі налева, паглядзелі направа, потым пайшлі. Мы на дарогу не выбегаем, мы на паркоўцы не гуляем і так далей, і так далей. Як ты думаеш, якія яшчэ правілы, акрамя вось гэтых пра тое, што беражыся аўтамабіля, трэба даносіць да дзяцей, калі яны ўжо пачынаюць хадзіць па гэтай зямлі сваімі ножкамі? Ну, з аўтамабілем гэта тыпу самая базавая, напэўна, гісторыя ў сучасным жыцці, бо сапраўды гэта небяспечна, і сапраўды аб'ясніць дзецям, што тебя проста саб'ют і як бы ўсё, вельмі складана.
Мне падаецца, што это просто хутчэй з асабістага досведу, што вельмі важна аб'ясняць дзецям, што не ўсё трэба браць у рот. І гэта тычыцца ў тым ліку да зямлі, раслін і ўсяго астатняга, таму што ёсць шмат гісторый, калі на дзіцячыя пляцоўкі сцежкі выкладалі з гравія, і кара, і гравій траплялі ў тое, што трэба жаваць, аблізаваць, і вот всё. І это, типу, сапраўдныя гісторыі, з гэтым ну, на жаль, ты можаш толькі як там маці ці бацька з гэтым працаваць, аб'ясняць, распавядаць, што так не трэба. Ну, ці аблізаць якую-нибудь борку, тое самае. А яшчэ, калі мы кажам пра, там, не ведаю, пусть будзе дзіцячая пляцоўка зноў жа, тыя самыя арэлі, як бы ты іх не аставіў, все адно ты ёсць месца, дзе гэта небяспечна. Типу, глядзі вакол сабе. Ну, а астатнія это ўжо такія больш сацыяльныя штукі. Божах, на зараз будзе куча стэрэатыпаў, не перасалодка ў тыпу людзей незнаёмых, ці там проста не сыходзь з незнаёмымі людзьмі. Так бы гэта такі базавыя небяспечнасці. Мне падаецца, што, можа, часам стэрэатыпныя, што іх заклалі мне таксама ў галаву, але не без гэтага. Слухай, ну насамрэч дзеці яны ж такія, што ты ўсяго не прадбачыш насамрэч, таму што аднойчы мой аднакласнік ва ўзросце 8 год пазбавіўся разам амаль усіх сваіх зубоў. Ён бавіўся на стадыёне, і раптам яму прыйшла ў галаву светлая думка, што можна паспрабаваць зачапіцца за турнік зубамі і павісець на зубах. Некаторыя рэчы трэба пазнаць на сваім досведзе. Блін, ну это жорсткая гісторыя, прабач. Як пазбавіцца зубоў за адзін раз? Ну давай ўсё ж такі пагаворым тады пра гэтыя дзіцячыя пляцоўкі. Я разумею, што калі камусьці прыйдзе ў галаву зачапіцца за турнік зубамі, то аніякае мяккае пакрыццё і меры бяспекі ад гэтага не абароніць. Але, як я ўспамінаю сваё дзяцінства, у мяне былі жалезныя горкі, жалезныя арэлі усялякія, а бывалі ўвогуле такія двары, дзе стаяла адна пясочніца, дзе бабулі набіралі пясочак для сваіх коцікаў. І ўсё. Там было даволі нудна. Ну нічога, мы прыдумлялі неяк свае гульні з адной горкай, адной песочніцай. Слушай, мне падаецца, што калі мы ўвогуле кажам пра дзіцячыя пляцоўкі, я не ведаю, адкуль пачынаць, бо это такая балючая тэма, проста нейкі стандартны выгляд нашай пляцоўкі, это типу как горка і песочніца. Песок насыпаны побач з песочніцай, а ёсць адмысловае месца. І гэта не тое месца, якім дзецям будзе цікава бавіць час. Не будуць бавіць час на гаражах, на будоўлі, закінуты дом які-небудзь, топчык. У нас ёсць разуменне, што у кожным двары павінна быць дзіцячая пляцоўка, проста вот у кожным. Ці ёсць настолькі дзяцей, каб у кожным двары на гэтай цудоўнай велізарнай дзіцячай пляцоўкі гулялі бы дзеці. Мне падаецца, што так, сапраўды какая-то мікраінфраструктура для вот этих дзяцей, якія кушаюць песок, она павінна быць да пэўнага ўзроста. Файная ідэя, што тебе з малым дзіцём не трэба ісці далёка. Але для тых, хто вось уже можа самастойна перасоўвацца, каму цікава больш бегаць, там, вар'яцець нейкім чынам. Ён можа схадзіць у ці то суседні двор, ці моя любімая прастора, такая міждваровая прастора ў мікрараёне, дзе адбываецца ўсё і нічога адначасова. І это вполне себе месца, які можна шумець, бегаць і мець розныя класныя актыўнасці, з якім было сапраўды цікава ўзаемадзейнічаць, а не гэтая нешчасная горка, а яшчэ былі такая штука барабаны. Гэта такія, якія круцяцца, так? Так, па якім трэба, напэўна, бегаць, ну, неважна. Пры праектаванні дзіцячых пляцовак вельмі важную рэч, пра якую часта і гавораць, якую ведаюць, это тое, што у тебя павінна быць гульні з нейкім абмежаваным рыскам. Не жалезная арэль, якая прылеціць тебе ў галаву. Это тое, што у тебя ёсць нейкія, не ведаю, лазілкі ці штосьці такое, з якіх ты, магчыма, можаш упасць, ты хутчэй за ўсё падзеш. Але пры гэтым ты не атрымаеш нейкую велізарную траўму, у тебя будзе какой-то нейкі свой досвед. Таксама, акрамя гэтага, дзіцячыя пляцоўкі павінны быць такімі, каб тебе самому, як даросламу, было бы цікава там штосьці пазаймацца. Ты прыходзіш на дзіцячую пляцоўку, і ты адразу бачыш, што тыпу, о, я хочу на той штучкі папрыгаць, я хочу вот тут прайсці, а вот эта вот лазілка ўвогуле класная. Дзеці самі прыдумаюць себе сцэнары, і сцэнары вельмі падрабязныя, як з тым всім узаемадзейнічаць, але яны павінны быць максімальна разнастайныя. Яны не абавязкова павінны быць там, не ведаю, каштаваць касмічных грошаў, быць золата і там вот это вот всё. У тебя павінна быць шмат розных механізмаў узаемадзеяння з рознымі аб'ектамі. І калі у тебя будзе цікава з чымсьці гуляць, то тебе будзе не цікава, ну, цікава, але не ў той ступені, бегать на закинутую будовлю. У тебя будет уже некое место, где ты сможешь таким самым чынам лазить и себе испытывать там свои физические здольности. Так само есть дети в разной ступени готовы быть активными, и это не обовязково, что все дети типа бегают, вар'яцеюць и кричать. Да, их, напевно, большасць, але есть тип, кто хутчэй цікава за гэтым назирать, и, например, ты устал, у тебя есть там место, где ты можешь просто отпочнуть, умоўна.
але пры гэтым ўсё адно быць часткай гэтага ўзаемадзеяння. Вось гэта такія какие-то нюансы, які ты как бы пытаешься прадугледзець. Ну і суадносна не ўсе бацькі гатовы адпусціць туды сваіх дзяцей, просто ідзі гуляйся. Ну, вельмі шмат бацькоў будуць жадаць на гэтым всім назіраць. Суадносна для іх какая-то інфраструктура асобная, там выглядзе лавачкі, навесы і ўсяго астатняга. Павінна таксама быць. Тыпу, некаторыя дзеці хацяць узаемадзейнічаць разам са сваімі бацькамі. Тоже, тыпу, трэба на гэта разлічваць. Напрыклад, там, не ведаю. Ты ведаеш наконт таго, што бацькі хочуць назіраць за сваімі дзецьмі, гэта сапраўды так. Гэта тое, што мне прыйшло адразу ў галаву, што калі гэта рабіць не проста пад вокнамі, а гэта будзе нейкая міждваравая прастора, якая не ўсім бачная проста з вакна, то бацькі будуць хвалявацца. Напрыклад, як мая цёця, памятаю, казала, у іх вокны выходзілі не во двор, не на пляцоўку, а на іншы бок. І яна такая, я баюся свайго сына аднаго адпускаць на гэтую пляцоўку, каб яшчэ на гэты бок выходзілі вокны. То ладно, я глянула, што ён там бегае, ўсё, я спакойна, так я хвалююся. Але я табе мушу сказаць, што ў маім дзяцінстве, мне падаецца, увогуле ў нашым дзяцінстве, хаця нулявыя не былі моцна бяспечнымі, у нас былі, жалезныя рэлі, якія перыядычна прыляталі па галаве, усё адно дзяцей нашмат больш прасцей бацькі адпускалі там кудысьці гуляцца. Напрыклад, у наш час лічылася цалкам нармальным, што 6гадовы дзіцёнак гуляецца на пляцоўцы адзін і маці яго не турзе. Штосьці змянілася моцна ў грамадстве, хаця мне не падаецца, што нашы гарады сталі нашмат больш небяспечнымі за гэты час. Да таго ж у нас яшчэ не было тэлефонаў. Калі я расла, мабільнікі толькі з'яўляліся. Яшчэ бацькі не хацелі іх даваць, таму што, о боже мой, дзеці ж будуць увесь час гуляцца ў змейку ці ў тэтрыс, штосьці там яшчэ такое было. Цяпер, як бы тэлефоны ёсць ва ўсіх, можна заставіць дзіцёнка шэрыць геалакацыю ўвесь час, таму з гэтым як быццам бы нашмат прасцей, але за дзяцей у той жа час пачалі нашмат больш хвалявацца па маіх назіраннях. Паняцце бяспекі сапраўды змянілася, і гэта не пра змены гарадоў. Хаця ў гарадах шмат чаго змянілася, не ведаю, колькасць паверхаў у тых самых дамах, у якіх жывуць людзі. Можа быць, цяпер тебе трэба браць бінокль, каб пабачыць свайго дзядку 25-го паверха. Змянілася ўзровень аўтамабілізацыі гарадоў. Падраслі тыя, каму разбілі ў пэўны момант галаву арэлямі металічнымі. Цвяру іх ёсць дзеці, яны пра гэта ведаюць. Змяніўся досвед спажывання самога горада непасрэдна бацькамі, з'явіліся тыя самыя тэлефоны. Усё гэта насамрэч у комплексе ўплывае на наша ўспрыняццё бяспекі і бяспекі тое, як дзіцё можа спажываць гэты горад. І тым ліку мы працуем свой досвед на іншых людзей, якія, магчыма, будуць спажываць яго зусім по-іншаму. Можа, мы там, не ведаю, наглядзелись кіно і думаю, што дзяцей будуць скрадаць. І я нават чула ад аднаго з сваіх замоўцаў, калі чалавек казаў, што вось, мы будзем праектаваць дзіцячую пляцоўку, вакол пляцоўкі абавязкова зрабіце плот, такой вышэй, каб я змог атрабраць у сваёй жонкі тэлефон, і каб яна сачыла за дзіцём і не адклікалась. Не толькі... Слухай, гэта ўвогуле, мне падаецца, нейкая гісторыя пра хатні гвалт. Я ў сваёй жонкі штосьці адбяру. То што гэта такое? Я просто не каментую гэта, потому што меня бомбіла вельмі моцна ў той момант, калі гэта пачула. Сапраўды жах, але, вось, пра тое пачуццё бяспекі, зноў, ўплыў тых самых гаджетаў. Будь гэта там, не веду, 20-30 гадоў таму, гэта мела бы нейкі іншы характар, але вось, мне падаецца, што мы кажам вельмі шмат пра бяспеку, стараемся вельмі шмат усяго прадугадаць, нават, тыя самыя праектанты, што, ой, вось, это не будзем ставіць, то дзітка паб'ецца, а вось этого не будзем рабіць, таму это самае, ты потом глядзіш на это ўсё, думаеш, боже, як сумна, я б там ніколі сама не бавіла час, не тое, каб усе людзі, і праектанты, і бацькі, і самі менавіта дзеці. Але мне падаецца, што калі ў тебя прастора бяспечная, некалькі разоў выйдзеш сваім дзіцём, пабачыш, як яно сябе паводзіць, а потым ты можаш іх адпусціць. А другое, мне яшчэ падаецца, што у маём атуле, напрыклад, быў дазвол гуляцца у двары і крыху ў раёне, але нельга было хадзіць у парк, які праз дарогу, таму што праз дарогу гэта было небяспечна. Што мы лічым зараз для дзіця небяспечным, і наколькі, напрыклад, тыя двары, якія зараз за плотам, наколькі там дзяцей выпускаюць, наколькі ім стала гэта бяспечней. Мне ўвогуле не падабаецца гэта канцэпцыя, што мы зараз усё затыкаем плоты, стане всем бяспечна, я ў гэта не веру. Але вот мне цікава, я ніколі не чула, каб там адпускалі дзяцей без дарослых. Хаця менавіта для гэтага тыя плоты хацелі, каб там стаялі. У мяне няма некага відавочнага аднаго меркавання, чаму так і што з гэтым рабіць, але мне падаецца, яно будзе і падаўжаць змяняцца, і пакуль не вельмі зразумела, у які бок. Я, напэўна, ўжо мушу прызнацца слухачам і слухачкам, што гісторыя пра чалавека, якому прыляцела арэлямі па галаве, гэта я. Мне было 8 год, і галаву мне зашывалі. Гісторыя ў тым, што я не падстаўляла галаву пад арэлі, а я проста ішла па тратуары, і раптам мне ў галаву збоку прылятае гэтымі жалезнымі арэлямі.
а там яшчэ быў такі хлопчык каля падлеткавага ўзросту ўжо. Ён там вельмі моцна раскачваўся, ну ведаеце, гэтыя падлеткавыя выкрутасы. Раскруціўся ён так, што мне па галаве ўласна прыляцела. І ў мяне пытанне, вось ты кажаш, немагчыма ўсяго прадугледзець, але вось у гэтай сітуацыі мне падаецца ненармальным, калі у вас арэлі дастаюць да тратуара. Мне падаецца, так не мусіць быць. Так, па-першае, мне падаецца, што металічныя арэлі па сабе не мусіць быць. Давай пачнем з гэтай канструкцыі. Мне падаецца, што таго, што я бачыла зараз, усе сучаснае, гэта нештыка, што вісіць на ці то на цэпах, ці то на что-то типа верёўкі, но гэта не верёўкі, я не ведаю, як гэта матэрыял называецца. Матэрыял вырабніцтва саміх канструкцый раз іншы. Калі ты апошні раз сучасныя дзіцячыя пляцоўкі бачыла з металу? Я бачу, што ўсё нейкае такое з пластыку, паралону, з нейкім мяккім пакрыццём, усё нейкае закруглёнае. Мне гэта падабаецца. Ну, ці то пластык, ці то дрэва. Само што та у тебя канструкцыя будзе металічная, але яна будзе схавана. Вось гэта першае. Мне падаецца, это типу тое, што зрабілі для бяспекі. Другое, я не ведаю, як праектавалі ту дзіцячую пляцоўку, дзіця прылецела, але з таго, што я бачыла, нават вырабнікі, ну, калі аддаюць, не ведаю, чатыры сваіх там арэляў пусть будзе, ну, у іх ёсць зоны бяспекі. І у арэлі там увогуле вельмі цікавая штука, у іх ёсць две зоны бяспекі. Зона бяспекі, каб тебе па зубам не прилетела, і зона бяспекі, каб калі чалавек адтуль вылеціць, куды ён будзе ляцець. І это не жарт, там есть такія разлікі. І ты пры праектаванні ўсё ж такі неяк улічваеш, што типу у тебя не павінны арэлі там, не ведаю, зоны бяспекі таго-то перасекацца з зоны іншай канструкцыі ці штосьці іншае, з тротуарам, з дрэвам і ўсё астатняе. Думаю, гэта там не павінна быць. Нейкую умоўную бяспеку, прынамсі, гэта павінна забяспечваць. Другое, гэта матэрыялы, пра якія мы сказалі, гэта таксама вельмі важная штука. А трэцяе, мне падаецца, што больш не праектуюць тых самых арэляў, якія пракручваюцца вакол сваёй асі. Вось гэтыя цудоўныя, якія былі ў нашым дзяцінстве, зараз это ўсё ж выглядае больш чалавечна, пусть будзе так, і ты проста не можаш трапіць у такую сітуацыю. Ты можаш сапраўды там мець вялікую хуткасць, высока там раскочвацца. Ну, дзякуй Богу, што сучасныя дзеці нашмат радзей, спадзяюся, трапляюць у такія сітуацыі, у якія трапляла я, таму што я зараз успамінаю гэтую злашчасную дзіцячую пляцоўку. Там, па-першае, калі б ты вылецела з арэляў, ты паляцела б галавой у горку, якая там побач стаіць. Па-другое, я бачыла ў сваім жыцці даволі шмат пляцовак, калі, ну, відавочна, што арэлі стаяць побач там з паркоўкай умоўна, то бок ты ўвогуле пад машыну можаш вылецець. Калі што, у нулявыя, мне падаецца, ці то увогуле не было ўсіх гэтых разлікаў і мераў бяспекі, ці то на гэта ўсе заплюшчвалі вочы, але ў мяне была такая сітуацыя. Ой, мне таксама, вообще-то, я зараз узгадала, арэлямі шмат куды прилетала. А ще, типу, класна гісторыя, што ты послізаўся на каранях і в этой арэлі улетел зубамі. У нас у двары, это была жудасная сітуацыя з дзіцячай пляцоўкай, у нас пруды таксама стаялі арэлі, барабаны, і мне падаецца, што не было нават этой горкі злашчаснай. І пясочніцы таксама я не памятаю. Для меня было ўражанне, калі паставілі нейкую пластикавую яркую дзіцячую пляцоўку ў суседнім дварэ. Мне ўжо тады было не трэба, але мяне это так уразіла, што яна можа быць такая файная. І я зараз згадываю гэтую дзіцячую пляцоўку, божа, она такая уродлівая, жудасная. Просто ў параўнанні з тым, што у тебя был нейкі ужас у сваім двары і штосьці новае выглядала чымсьці просто класным, не ў залежнасці ад таго, насамрэч было оно класнае ці не. Падлеткі гэта таксама яшчэ адна катэгорыя, якім ужо не цікава на дзіцячых пляцоўках, і іх яшчэ не пускаюць у бары, і яшчэ няма грошай на кавярні. Ну, я ўспамінаю свае падлеткавыя годы, ну, мы бясконц хадзілі гуляць, і мы проста, значыць, хадзілі тудым-сюдым па вуліцах. Мы хадзілі ў паркі, і там проста сидзелі на лавачцы, назіралі, што адбываецца вакол. Ну і, канешне, была тэма пайсці на гаражы папіць піва. Не ў мяне была гэтая тэма, але ў маіх, як бы, сябровак нават блізкіх. Так, сапраўды, быў такі гаражык, там Даніку бацька даваў ключы, яны прыходзілі, і там, значыць, быў свой светлы вугалок. Таму, сапраўды, падлеткам у горадзе цяжка, няма куды прыткнуцца. Зараз я ведаю, яны ў гандлёвыя цэнтры ходзяць і проста бясконца наразаюць колы, заходзяць у H&M, глядзяць, выходзяць, не з мэтай штосьці напыць. Грошай-то няма, а рэальна проста хоць недзе сябе дзець. Падлеткі горад, мне падаецца, ўвогуле асобая тэма. Типу, дарэчы, тут пытанне, да якога возрасту? 10, 8? У меня весь сейчас пытание, где там скончивается это твое не цікаво на дзіцячай пляцоўкі, где тебе уже там не цікаво. Часом на дзіцячай пляцоўкі там пишут, типа, маркировки до 14, до 16. Я думаю, боже, типу, ну, нет.
Подлеткі ў горадзе это сапраўды самая, напэўна, балючая тэма, таму што это група людзей, якая заўсёды выключана, везде выключана. Ты не можаш нават пасядзець ля вокон, таму што не ведаю, на тебя там будут ругацца, што тыпу ай-яй, вы шумна размаўляеце, пашлі вон. І другая сітуацыя, што ёсць гэты самы гандлёвыя цэнтры, куды вы проста ходзіце тусіць. Не ведаю, гандлёвы цэнтр у маім разуменні у той колькасці, які існуюць в нашых гарадах, это зло. Хаця проста існуюць гандлёвы цэнтр па факце як узамен на гарадскому асяроддзю. Да, я разумею, што наш клімат такі, і это тыпу прымушае тебе там быць увогуле ўвесь час, таму што тут спёка трэба ахладзіцца, тут у тебя вот это вот цудоўная, не ведаю, колькі там мінус 10, на сёння мінус 17 па адчуваннях, і тое, што няма ніякіх мест, мы гэтым не займаемся ўвогуле, мы як грамадства не прапаноўваем ніякіх цікавых, бяспечных тым, што можна было сапраўды заняцца. Гэта тычыцца і гарадской прасторы, і нейкага функцыянала, які можна было бы прапаноўваць, каб была ўзаемадзеянне і ў памяшканні. Тому што вот у тебя ёсць швэндацца па вуліцы, опцыя А, ну, з гаражамі разам, і опцыя Б, типу пайсці потусіць у гандлёвым цэнтры, там заняць усе месцы для сядзення, таму што просто ты хочаш дзе-небудзь патупіць, паразмаўляць з сябрамі. У нас яшчэ была опцыя схадзіць да каго-небудзь у госці, але бацькі не вельмі былі радыя такім візітам. Гэтага свайго падлетка запіхаць у музычную школу, у дом культуры, няхай ходзіць на гурток, няхай ходзіць яшчэ куды. Прабачце, вы таксама не працуеце 24/7, і калі у вас ёсць вольны час, вы не думаеце, куды б мне яшчэ пайсці папрацаваць. З часу да часу хочацца проста патупіць, адпачыць, расслабіцца. І нельга патрабаваць ад падлеткаў, каб няма чым заняцца, пайдзі вывучыся яшчэ на гітары іграць. Ну, так не будзе працаваць. Што это ўвогуле такая штука, якая ў грамадстве вельмі ходная, так, вымушаем там усіх усё рабіць, тыпу, увесь час, і тыпу такі, а цяпер у нас людзі роботы, і патрабуем гэта і ад сабе, і ад усіх вакол, а насамрэч, ну, не ведаю, тыпу, там, частка людзей працуюць з вольным графікам, прынамсі намагаюцца, каб мець, я не ведаю, там, не 8 гадзін, а 6, і пажадана яшчэ ўдалённа з Таіланду. Все павыгралі, все ўсталі. Але патрабаваць гэтага з ранняга дзяцінства, что ты павінен быць там самы лепшы, ўсё гэта і вучыся, а не вот эти все твои гульні, ну так это все не працуе. І потым, типу, у нас масавыя, што ты не можаш прыняць какие-то свои колькасць ресурсаў і ўсё іншае. Это таксама частка нашага ўзраслення, што мы вот такія, якія мы ёсць, траўмаваны, тыя, хто не можа прыняць сваю, не ведаю, магчымасць быць занятым у тым, у тым, у тым. Не без гэтага, ну таксама гарадское асяроддзе пры гэтым з'яўляецца адным з чыннікам таго, што мы не ведаем, куды сябе прыладзіць. І яно проста з'яўляецца адным з цаглінак ва ўсей гэтай гісторыі, як пабудавана наша грамадства. І нават калі бы у нас зараз, я не ведаю, вот мы з табой уяўляем як гарады, вот оно павінна быць ідеальна так. Але вырашыць дызайн усю гэтую праблему, ну, на маю думку, не. Слухай, сапраўды так, нейкія сацыяльныя праблемы не вырашаюцца тым, што мы проста штосьці перапраектавалі. Гэта тое, што я зразумела за час вядзення гэтага падкаста дакладна. Я хацела табе прывесці ў прыклад якраз зноў жа пра падлеткаў, іх выключэнне ці наадварот далучэння. Я жыла ў шматпавярховым доме, шматкватэрным, а мая бабуля ў прыватным сектары. Я даволі часта ў яе бывала, і яна жыла каля пошты, то бок там было аддзяленне сувязі і пошта, і у гэтага аддзялення быў вялізны двор агароджаны, але заўсёды ён быў адкрыты, на яго можна было прайсці наскрозь, і там была альтанка. Падчас працоўнага дня там адпачывалі супрацоўніцы якраз такі пошты аддзялення сувязі, яны ўвесь час палілі і жартавалі мацерныя анекдоты, але пасля 5 гадзіны, калі скончыўся працоўны дзень, гэтая самая альтанка станавілася месцам, дзе пачыналі бавіць час падлеткі. Там была такая блакітная альтанка з дахам, яна была даволі вялікая, там можна было пасядзець, там быў столік, можна было гуляцца ў карты ці штосьці, і, уласна кажучы, падлеткі там бавілі свой час мясцовыя. Таму што прыватны сектар там таксама ёсць асобны боль, кшталту у вас ва ўсіх ёсць свае двары, ну вось у сваіх дварах і гуляйцеся, а хочацца ўсё ж такі недзе аб'яднацца і не пад бокам у бацькоў, якія будуць за табой з вокон назіраць, а табе ўжо 14 год коню такому. Усё было добра, гадамі гэтая сітуацыя доўжылася, што гэтую самую альтанку займалі якраз такі падлеткі увечары і у выходныя, але ў нейкі момант, па-першае, гэтую альтанку прыбралі і паставілі проста нейкія лавачкі, то бок ужо ў дождж і снег там было немагчыма знаходзіцца. Потым увогуле усякія гэтыя супрацоўніцы пошты і аддзялення сувязі пачалі ганяць гэтых дзяцей, якія праглі пабыць разам аб'яднацца, пабавіць свой час у кампаніі. І гэта так раптоўна адбылося, кшталту яшчэ ўчора мы праходзілі, сядзелі, а потым раптам выходзіць нейкі ахоўнік і такі: ідзіце адсюль, а то міліцыю паклічу. У мяне да цябе пытанне.
Калі з'яўляюцца вось такія раптоўныя прасторы, дзе падлеткі любяць бавіць свой час. Можа быць, няхай яны і будуць. Ну няхай сабе б яны сядзелі ў гэтым паштовым двары ў альтанцы. Яны там, прынамсі, не пілі піва. Я вельмі дрэнны ў гэтым сэнсе апанент, у сэнсе, што я, конечно, скажу, што тыпу класна, ёсць падлеткам, дзе збірацца, ім там падабаецца, давайте прапануем што-нибудь яшчэ, запытаем іх, як бы они хацелі бавіць час, і чаму они менавіта тут яго бавяць. Можа, таму што яны ўсе з суседніх раёнаў, і ім не трэба тачыцца ў нейкі парк, у якім, мабыць, нават ёсць такая сама альтанка, але туды ісці 1,5 кіламетры. Можа, у іх няма грошаў на той самы аўтобус. Окей, можа быць, яна не павінна быць на пошце, але можна прапанаваць альтэрнатыву, дзесьці побач, ці калі ўжо зусім так усім падлеткі замінаюць на пошце. Гэта какая-то адна сітуацыя. З іншага пункту гледжання, 5 вечара, пошта скончыла працу, і гэты весь двор стаіць пусты. Файна, што ён пераўтвароўся ў нешта іншае класнае. Я магу тебе сказаць больш гіпертрафіраваны варыянт, гарадском асяроддзі, дзе так адбываецца. У нас такога не тое, каб ёсць, это вельмі заходні прыклад, але бізнес-кварталы, ён пусты, там страшна. Это якраз-такі вельмі вялікі мінус таких прастораў. Файна, давайте, што-нибудь гэтым зробім, ці што, там будзе проста, умоўна, газон і альтанка, да якой нельга дакранацца. Павінна быць прастора, і калі яна знойдзена, то это вельмі файна, што тебе не трэба штосьці прапаноўваць як даросламу, ты яшчэ не ведаеш, где было бы файна, таму што ты не ведаеш, хто гэтыя падлеткі, дзе они жывуць, і калі у тебя есть это ўжо кропка, то мне падаецца, наадварот, кропка для развіцця, а не тое, што трэба адразу ўсіх пагнаць. Адзінае, што магу сказаць, так, было ў нас, дарэчы, некалькі такіх кропак прыцягнення добрых і розных, але адусюль нас пачыналі ганяць у нейкі момант, менавіта таму, што не для вас тут усё гэта будавалася, а для каго, а вось для супрацоўнікаў, каб яны пасядзелі да 5 гадзіны. Слухай, яшчэ адно месца, дзе бываюць часта падлеткі, гэта школа раптам. І вось наконт нашых савецкіх школ тыповых, якія на ўсёй, не тое, што нават постсавецкай прасторы, а ўвогуле на ўсёй прасторы былога ўсходняга блоку, так званага, мяне адчуванне, што яны аднолькавыя. Гэта такія заўсёды тыпавыя будынкі ад 2 до 4 паверхаў. Там даўжэзны калідор, па адным боку кабінеты, а напрыканцы калідора прыбіральня. А ззаду гэтай школы будзе стадыён школьны. Вось у мяне да цябе пытанне. Скажы, калі ласка, што ты думаеш наконт усіх гэтых школ? Ці могуць там увогуле у такім асяроддзі вырастаць нармальныя грамадзяне і грамадзянкі? Зараз будет хвилинка интегрированной рекламы. У нас на канале в Ютубе вышел ролик про школы. Усім, кому цікава, раю паглядзець. Там гістарычны гляд, як школы для таго, што было, прыйшлі да таго, што мы маем сённяшні час, і з прапановамі, як было б файна праектаваць, мець, функцыянаваць. Спасылка ў апісанні. Але крышку закранем гэтую тэму. Увогуле, я не могу казаць за весь постсавецкі блок. За некаторыя школы, там я еду ў Польшу, Літву, я бачыла, што іх сапраўды праектавалі в тых самых тыповых праектах, это правда. Наши влюбленные ці формы буквы Н, ці колодеж, ці двойный колодеж. Мне падаецца, вот эти самые популярные. Все там 500 на 700, на 800, на 1200. Вучняў, как-то так. Яны сапраўды дзеляцца на колькасць вучняў. Пропускная способность школы. Па-першае, школа, як сам будынак, где у тебя все гэтай калідоры, нема месца, где ты можешь побыць. Прабач, пераб'ю, гэта у мяне таксама распакаваўся ўспамін, калі ты выходзіш на калідор, там у тебе перапынак, ці штосьці фортка, і дзе ты будзеш сядзець? Вядома, ты будзеш сядзець на падваконні роўна да тых часоў, пакуль не выйдзе якая-небудзь настаўніца і не накрычыць на цябе за тое, што ты сядзіш на падваконні. А дзе яшчэ? На падлозе? На падлозе таксама прыбіральшчыца прыйдзе накрычыць. Но у меня была іншая штука, у меня школа была якраз таки колодеж, и мы ходили вакол центральной часткі, потому что на улице было нельга. Сидеть, умоўна было дзе, але гэта место ці каля твоего классного руководителя, ці каля завуша. Класс. Ты место, где менавіта ты хотел бы бавить час. Есть еще место столовка. Боже, это мне подается самое место, где сапраўды можно было бавить час. Але не все туда влезали. То бок школа — это место, где у тебя няма магчымасці неяк самопроявляться, штосьці рабіць, неяк узаемадзейнічаць з асяроддзем. Ты можешь толькі вучыцца, можешь прыйсці з класа ў клас, каб вучыцца ў іншым месцы. Нават месца, каб рабіць хатнія заданні, не заўсёды цябе пусцяць гэтым у чытальны зал. У чытальным зале трэба чытаць. У нас была бібліятэка, не было чытальнага зала. То бок можна было прыйсці ўзяць кніжку, а для не было дзе яе чытаць. То бок у тебя ёсць прастора, якая павінна тебе развіваць, даваць тебе магчымасці, але яна не дае тебе магчымасці, а наадварот ад тебе іх адбірае. То бок ты мог бы хаця бы штосьці цікавае даведацца ў тых самых рэпетытарах, курсах, што заўгодна, што там існуе, мерапрыемствах, а не ты ходзіш у гэтую школу, дзе ты вучыш формулы, які ты не можаш запомніць, і тыя даты, які ты не можаш таксама запомніць. Таму што сістэма адукацыі і сам фізічны будынак не дае табе каких-то інструментаў, каб ты мог придумаць штосьці новае, файнае, класнае. Я ў гэтым сэнсе крыху пашэнціла, бо это была
мастацкай школы, мы все-таки там былі больш асертыўныя, маглі прадавіць свае какие-то колькасць правоў, але по факту нічога класнага гэта не мее. Другая частка, есть как бы сам будынак, а есть то, што адбываецца вакол будынка. Школа по факту это месца, якое зараз абмежавана плотам, там усіх заняткі скончыліся, опять все зачыняецца на ключ, і ты не можаш туды патрапіць. І гэта агромадная прастора, на якой прыклад нічога не адбываецца. Пытанне навошта? Прастора, моя улюблёная, вот это я обожаю больше за ўсё. Прастора для линеек. Поздравляю всех с праздником, с Днем знаний. Где у тебя километр в плитке перед холодным выходом, еду, у тебя там некий ветер, які тебя выдувае, там некий снег, дождь, и ты обязан идти. У тебя увесь час гэтых ботаў цячэ вода, тому что няма месца нормально перапрануцца. Працей поўны набор, все супер класна, все супер не працуе. Адзінае, што зараз пытаюцца што рабіць, школа ж пытаецца зарабляць, там можа трэніравацца нейкая каманда раёна по волейболу пусть будзе. Але ты як школьнік не маеш магчымасці там просто прыйсці патусіць пагуляць. По факту ты выключен з прасторы, якая спраектавана менавіта для цябе. Кашмар, слухай, ты прыгадала вось гэтыя лінейкі. У нас было яшчэ весялей, таму што у нас лінейкі заўсёды былі на стадыёне, і класы выстрайваліся на футбольным поле. То бок калі ідзе дождж, ты яшчэ і па калена ў мокрай зямлі, а ў цябе якія-небудзь светленькія калготачкі. Вось гэта зусім быў акт нейкага садызму, і паўставала пытанне, а чаму не правесці лінейку ў тым жа спартзале? Ну як бы ён же, а таму што там вяселле, напэўна, ў гэтай часці, што там. Так што сапраўды нашы савецкія школы гэта дзіва дзіўнае, але ведаеш, я б напэўна хацела мець такую школу ў сваім дзяцінстве, як у апошнім сезоне серыяла Sex Education, там, дзе ў іх ва ўсіх гэтыя нейкія пуфікі, нейкія крэслы, нейкія турнікі, месцы, каб пабавіць час, нейкія гамакі ў іх проста вось у калідоры, і ўвогуле там гэтыя велізарныя калідоры і велізарныя файненькія сталоўкі. Дарэчы, мяне прыкалвае, як ва ўсіх гэтых заходніх серыялах і фільмах заўсёды сталоўка гэта месца, дзе ты можаш прыйсці і паразмаўляць з сябрамі і сяброўкамі, таму што ў маім дзяцінстве школьная сталоўка гэта месца, дзе настолькі гучна, што табе трэба сваёй сяброўцы нешта ў вуха араць, каб яна пачула. І вось мяне да сябе пытанне, а ці можна штосьці з гэтымі савецкімі школамі зрабіць, перарабіць, ці іх проста зносіць і заново будаваць? Слушай, ну я думаю, что заўсёды можно что-нибудь зрабіць, да, типа я досыць аптымістычна в этих намаганнях, да, у тебя не будет там каких-нибудь файных агульных прастораў, якія ты трэба было праектаваць загадзя, сапраўды. Але, может быть, пачаць думаць аб тым, што школа на 1200 чалавек это не вельмі класна. Может быть, у тебя з'явіцца некалькі классаў, ці не ведаю, классаў са шклянымі какими-то просторамі, где вы будете заниматься чем-нибудь файным. Может быть, эта простора будет просто больше инклюзивной, бяспечнай, психологічна. То бок за ўнутраныя памяшканні, конечно, тут будет великое пытанне, потому что сапраўды у нас вельмі часта, асабліва ў старых мікрараёнах, не хапае месцаў, і казаць аб тым, што вы зараз тыпу вызвалім прасторы, будем ручыць файнае рабіць. Ну, я бы рызыкнула, але не ўпэўнена, што это магчыма. Але можна думаць пра какие-то змешаныя фарматы. Наконт маленькіх гарадоў, можа быть, там это крыху прасцей, прынамсі пачаць што-небудзь паспрабаваць зрабіць. Я табе скажу, як чалавек, які якраз у такім маленькім горадзе вырасла, у нас школа разлічаная на 500 чалавек, у якой вучылася 800. І у нас была праблема, што частка заняткаў ставілі ў другую змену, а ў другую змену гэта значыць, што у вас урокі будуць да 8 гадзіны, і бацькі былі крайне супраць, каб іх дзеці недзе да 8 гадзіны лазілі. Я шчасліва, што я больш не вучуся ў школе. Вось адзінае, што я магу сказаць. У меня вельмі просто привилегированы досвед в плане школы. У меня была маленькая школа, и там было мало детей, потому что никто не хотел навучацца на беларускай мове. Ніколі не было так гучно, як ты распавядаеш, потому что ты просто не можешь этой колькасці дзяцей пераходзіць до такой гучнасці. Я разумею, што перагружаныя школы это вельмі страшная штука. Может быть, не толькі павінна быць заняткаў такіх, як у нас там ёсць. Может быть, мы павінны ўкладацца больш у сацыяльную інфраструктуру. Может, у нас павінны быць прыватныя школы. А я дочитала новину, что, до речі, засталося 6 у Беларуси. Ну, я разумею, что это какая-то привилегированная речь, и не все могут себе так дозволить, але той отсоток, який может себе дозволить, сойдуть из этих школ, у тебя будет хотя бы вернеться с тих 800 до 500, там, наприклад. Тобто використовувати максимальну кількість механізмів, яка може облегчити нагрузку на ті самі і школи, і простори, і працювати з цими просторами, і питатися інтегрувати їх у гарадське асяроддзе. Пакуль што нашы школы, акрамя як для таго, каб вучыць дзяцей, выкарыстоўваюцца толькі пад вяселлі і выбары, можна было б выкарыстоўваць іх для таго, каб тыя ж самыя дзеці і падлеткі бавілі час не ў альтанцы за гаражамі, а недзе ў больш прывабнай і прыстасаванай для іх
прасторы. На гэтым, я думаю, можна і скончыць наш сённяшні выпуск. Дзякуй вялікі табе, што была сёння з намі. Дзякуй вялікі, шаноўнае гаспадарства, за праслухоўванне. Стаўце лайки, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, і хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.